Припинок. Брест-Аутотранс. Наступний припинок. Трамтехніка. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Трамтехніка. Автобус рухается по маршруту номер 49В. Припинок. Трамтехніка. Наступний припинок. Будівництво. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Будівництво. Припинок. Будівництво. Наступний припинок. Інтертранс. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Інтертранс. Припинок. Інтертранс. Наступний припинок. Вулиця Працовная. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Вулиця Працовная. Припинок. Вулиця Працовная. Наступний припинок. Славнафта. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Славнафта. Поважаныя пассажиры, не забывайте своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Прыпынак. Славнафта. Наступны прыпынак. Лейтенанта Рапцева. Осторожно, двери зачиняются. Наступный прыпынак. Лейтенанта Рапцева. Прыпынак. Лейтенанта Рапцева. Наступный прыпынак. Центр бяспекі МНС. Осторожно, двери зачиняются. Наступный прыпынак. Центр бяспекі МНС. Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дает ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь. Прыпынак. Центр бяспекі МНС. Наступный прыпынак. Транспортная. Осторожно, двери зачиняются. Наступный прыпынак. Транспортная. Прыпынак. Транспортная. Наступный прыпынак. Белорусская. Осторожно, двери зачиняются. Наступный прыпынак. Белорусская. Поважаныя пассажиры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак. Белорусская. Наступны прыпынак. Лысая гора. Осторожно, двери зачиняются. Наступный прыпынак. Лысая гора. Прыпынак. Лысая гора. Наступны прыпынак. Сярэдняя школа номер 33. Осторожно, двери зачиняются. Наступны прыпынак. Сярэдняя школа номер 33. Автобус рухается по маршруту номер 49В. Прыпынак. Сярэдняя школа номер 33. Наступны прыпынак.
Вулица Юбилейная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вулица Юбилейная. Паважаныя пасажыры, будзьце узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Прыпынак. Вулица Юбилейная. Наступны прыпынак. Белавежская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Белавежская. Прыпынак. Белавежская. Наступны прыпынак. Аэродромная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Аэродромная. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. Аэродромная. Наступны прыпынак. Брэсцкіх дывізій. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Брэсцкіх дывізій. Паважаныя пасажыры, будзьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Прыпынак. Аэродромная. Наступны прыпынак. Брэсцкіх дывізій. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Брэсцкіх дывізій. Прыпынак. Брэсцкіх дывізій. Наступны прыпынак. Маставая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Маставая. Прыпынак. Маставая. Наступны прыпынак. Міцкевіча. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Міцкевіча. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Прыпынак. Міцкевіча. Наступны прыпынак. Савецкая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Савецкая. Прыпынак. Савецкая. Наступны прыпынак. Завод газаапарат. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Завод газаапарат. Прыпынак. Завод газаапарат. Наступны прыпынак. Універсітэт. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Універсітэт. Прыпынак. Універсітэт. Наступны прыпынак. Гогаля. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Гогаля. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. Гогаля.
Наступны прыпынак – бульвар касманаўтаў. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – бульвар касманаўтаў. Прыпынак – бульвар касманаўтаў. Наступны прыпынак – мопра. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – мопра. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 49. Прыпынак – мопра. Наступны прыпынак – зялёная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – зялёная. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняюцца, пасажыру забаронена уваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Прыпынак – зялёная. Наступны прыпынак – цэнтр маладзёжнай творчасці. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – цэнтр маладзёжнай творчасці. Прыпынак – цэнтр маладзёжнай творчасці. Наступны прыпынак – завод. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – завод. Паважаныя пасажыры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак – завод. Наступны прыпынак – Богданчука. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Богданчука. Прыпынак – Богданчука. Наступны прыпынак – тэхнічны універсітэт. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – тэхнічны універсітэт. Прыпынак – тэхнічны універсітэт. Наступны прыпынак – парк воінаў-інтэрнацыяналістаў. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – парк воінаў-інтэрнацыяналістаў. Паважаныя пасажыры, будзьце узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Прыпынак – парк воінаў-інтэрнацыяналістаў. Наступны прыпынак – усходні мікрараён. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – усходні мікрараён. Прыпынак – усходні мікрараён. Наступны прыпынак – Стафеева. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Стафеева. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 49. Прыпынак – Стафеева. Наступны прыпынак – ландшафтная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – ландшафтная. Прыпынак – ландшафтная. Наступны прыпынак – завулак Есеніна. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – завулак Есеніна.
Припинок. Завулок Есеніна. Наступний припинок. Есеніна. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Есеніна. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Припинок. Есеніна. Наступний припинок. Медицинская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Медицинская. Припинок. Медицинская. Наступний припинок. Областная больница. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Областная больница. Падрыхтуйце прыездныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок. Областная больница. Канцавы припинок.